Былы міністр унутраных спраў і міліцэйскі генерал збіраецца паляваць на бадзяжных сабак і катоў. Цяпер у Беларусі пачалі маштабную карэкціроўку правілаў палявання і вядзення паляўнічай гаспадаркі. Завяршыць працу над абноўленым дакументам плануецца да 2027 года. Зараз ад усіх ахвотных паступіла каля сотні розных прапаноў. Адным з ключавых ініцыятараў зменаў выступае беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў, якое накіравала каля 20 сваіх ідэй. Гэтае ведомства ўзначальвае былы міністр унутраных спраў Ігор Шуневіч, які цяпер хоча змяніць статус бяздомных сабак і катоў. Шуневіч не раскрывае падрабязнасці прапанаваных ім зменаў у правілы палявання на сабак і кошак, але расказаў, што бяздомныя сабакі часта збіваюцца ў зграі, пра што церпіць як дзікая прырода, так і сельская гаспадарка. Што менавіта Шуневіч збіраецца рабіць з сабакамі і катамі, не называецца. Але, як вынікае з яго словаў, гэта будуць сур'ёзныя змены ў статусе бадзяжных жывёл і ў правілах палявання.